gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a road-killed skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Nintendo nerd. Я ведаю, аб чым вы думаеце. Як табе не сорамна кранаць Double Dragon? Але я не кранаю. Double Dragon класны, як і Double Dragon 2 The Revenge. Але Double Dragon 3 The Sacred Stones проста ебучы панос. Па-першае, усе гэтыя часткі з размовамі вельмі запавольваюць гульню. Тыпу, чаму вам не забіць, сука, зяпы і не даць мне пабіцца? Далей, мая найвялікшая праблема ў гэтай гульні тое, што яна трасца занадта цяжкая. Вы атрымліваеце ўсяго адно жыццё. Адно. Калі памраце адзін раз, то пачынаеце ўсё нанова. Дык вось, я магу прайсці першыя дзве Double Dragon, а ні разу не памёршы, як мінімум да апошніх узроўняў. Але тут я не магу нават прайсці першы ўзровень. Усе проста накідваюцца на вас і выпіваюць вашу энергію. І так, нават вашая палоска энергіі скончваецца хутчэй, чым у мінулых гульнях. Мяркую, яны спрабавалі зрабіць гэтую рэалістычнай. Тыпу, у сапраўдным жыцці, калі пойдзеце на вуліцу біцца адначасова з такой колькасцю людзей, вам надзяруць сраку. І калі памраце адзін раз, то ўсё, вы мёртвы груз, вы ўжо не вернецеся. У гэтай гульні нельга гультайнічаць. Ніколі не заходзьце паміж ворагамі. Спрабуйце трымаць усіх на адным баку. І карыстайцеся гэтым кручоным ударам. Калі яны ўсе аблепяць вас, гэта адзіная атака, якой будзе варта карыстацца. Але часам ебучы удар не працуе. Так, клянуся, гэта праўда. Я ведаю, як рабіць кручоны удар. Я магу ім скарыстацца амаль у любым выпадку. Але калі я ў адчаі спрабую скінуць з сябе ворагаў, яго проста няма. Што, курва, гэтае гаўно азначае? Нахуй гэту гульню. Ваш адзіны шанец пабачыць, што за першым узроўнем, гэта або быць богам Double Dragon, або гуляць удвох. Але што б вы не рабілі, не выбірайце рэжым Б, бо там вы можаце біць адно аднаго, і ўвесь сэнс губляецца, калі хочаце далёка зайсці. Карацей, як і ў адзіночнай гульні, усё пачынаецца з гісторыі, але гэтым разам паказваюць абодвух драконаў, Білі і Джиммі Лі. Не, пачакайце, Бімі і Джиммі? Як яны зрабілі такую памылку? Бімі, такога імя нават не існуе. Як такое здарылася? Яны нават не вычытвалі гэтую сраную гульню перад выпускам? Бімі і Джиммі? Прабачце, я проста не магу прыняць гэта. Бімі і Джиммі. Апіска ў гульні на Nintendo. Тым больш, курва, ў Double Dragon. І гэта першы экран. Добра, прынамсі ўдвох нашмат лягчэй, але гэта ўсё яшчэ цяжкая гульня. Так шмат ворагаў на экране, і часам гэта проста цырк. І ўсе персанажы пачынаюць міргаць, праз што цяжка пабачыць, што вы робіце. І відавочна, што гэта стары касяк у гульнях, і ён часта, калі на экране так шмат гаўна. Але хоць вы ніколі не атрымаеце яшчэ адно жыццё, гульнявыя дызайнеры хаця б вырашылі з ветлівасці нанова запаўняць энергію пасля ўзроўню. І па дарозе вы сустракаеце іншых персанажаў, за якіх можна гуляць. Таму, калі памраце, то зможаце згуляць іншым персанажам. У нейкім сэнсе гэта як яшчэ адно жыццё, але ён смокча сраку. Гэты мужык у смокінгу, які плюхаецца на пуза, цалкам бескарысны. Які ж ён павольны. У мяне няма шансу супраць гэтага ніндзі. Ебать! Што за ябучая куча сранага паносу? Курва.